Я 20 лет здесь нахожусь. Никто никогда ее не чистил. Никто никогда. В прошлом году вода стояла полностью по самые берега. Вода на агародзе, пасадзіць нічога нельга, ды і пах не самы прыемны. Гэта крык душы жыхара Брагіна Васілія Стрыбука. Маўчаць мужчына не мог, пачаў звяртацца ў розныя інстанцыі, але... Пригнали экскаватор, дно черпанули, как кот ложкой, и все, и на этом точка. Как берега вот этой откосы остались, заросшие, рытвины, канавы, и она стояла до сентября месяца вода. И здесь кисель, и сельхозники, конечно, не могли улезть в эти клетки, потому что тут кисель был. Не можно было не то, что трактором, ногой ступить нельзя было. Як кажа мужчына, душа баліць не толькі за сваё, але і за землі грамадскія. І калі пасля звароту да старшыні мясцовага райвыканкама з канавай вырашылі, то землі побач пустуюць. А таму з набалелым вырашыў звярнуцца да кіраўніка рэгіёна. Іван Крупко бярэ сітуацыю на асабісты кантроль. Вы в ближайшее время разложите с учетом и руководителя областного ПМС, как вы приступите с учетом проекта по Брагинке и все остальное. Все должно быть в комплексе. І на гэтым спіс пытанняў не скончаны. Васілія Стрыбука клапоціць і капітальны рамонт дома па вуліцы Скараходава. Сюды засяліліся ў 82-м годзе. З таго моманту, кажа мужчына, сутыкаюцца з праблемай падтаплення падвалу. Все в подвале, вода здесь стоит выше косточек. Вся вода полностью с крыши и с улицы, вся вода сюда идет. Вся вода. Тогда проектанты говорили о том, что надо делать водоотвод. И оно все идет сюда. И на первом этаже, когда вот сырой год, я не знаю, как люди тут живут. И цвили гниль. Капітальны рамонт правялі ў 2018 годзе. За гэты час у жыхароў зноў з'явіліся пытанні. Задача ад старшыні аблвыканкама сустрэцца з людзьмі, пагутарыць і вырашыць, як дзейнічаць далей. Плюс праверыць, ці адпавядаюць камунікацыі нормам бяспекі. Дополнительно проведем обследование как инженерных сетей, это отопление холодной, горячей воды, так и проведем опрос жителей по возможности перехода на электрификацию, установка электроплит. Ад пытанняў да новых ідэй Іван Крупко сустрэўся і з моладдзю Брагіншчыны. Дыялог пакаленняў, інвестыцыі ў будучыню. І гэта далёка за межамі пратакольнага мерапрыемства. Галоўны лейтматыў будучыня пачынаецца сёння. Яна ў руках моладзі. Тацяна Піменёнкава, Ірына Драбышэўская, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».